Отца и Сына и Духа Святого, ласка Пана нашего Иисуса Христа, и любовь Бога Отца, и єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. Закликаємо Бога в Адвенті особливим чином, каб прийшов до нашого життя. І бачимо, що гэты час сустрэчы з ім, гэты час яго прыходу няўмольна, але ў добрым сэнсе радасным збліжаецца. Бачым, што ўжо другая свечка адвентовая гарыць пры нашым алтары. Гэта значыць, што час прыходу Хрыста блізкі. І самі мы не ведаем, колькі гэтага часу засталося, але напэўна ўжо менш, чым тыдзень таму. Таму запрашаем Бога ў нашае жыццё, перадусім просім адвагі, каб прыняць яго, каб ён мог да нас прыйсці. Бо таксама, як мы пачуем у Слове Божым сёння, і ад нас залежыць, як хутка ён прыйдзе ў нашае жыццё, як хутка ён у ім запануе. Гэтую святую мшу цэлебрую у інтэнцыі ўсіх нашых парафіянаў, усіх нас тут прысутных, нашых сем'яў, нашых блізкіх, асабліва тых, каму ў гэтым адвенце найцяжэй у жыцці. Каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу усемагутнаму, вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога наша. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі, Христе, змілуйся над намі, Христе, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі. Молимся. Усемагутны і міласэрны Божа, учыні, каб зямныя клопаты не перашкаджалі нашаму імкненню ісці насустрач Твайму Сыну, а дар нябеснай мудрасці нехай прывядзе нас да еднасці з Христом, нашым збаўцам, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Ісаї. Сутешьтеся, сутешьте народ мой, кажа ваш Бог. Промаўляйте до сердца Иерусалима и обвящайте ему, что скончился час борьбы ягонной, что отплочены беззаконні ягонные, бо отрымаў ён з руки Пана удвоя за все свои грехи. Голос того, кто клича в пустыне, подрыхтруйте дорогу Пану, раўняйте у степе шлях нашему Богу. Кожная долина узвысится, кожная гора и погорок понизятся, и выбоистые дороги станут равниной, и ланцюги гор долиною. И з'явится слава Пана, и одночасово убачить яе кожное тело, бо так сказали вусны Пана: «Узыйди на высокую гору Сион, які нясеш добрые вестки, зраби моцным голос свой, Иерусалим, які нясеш добрые вестки, зраби моцным голос свой, не бойся. Скажи городам юдейским: вось Бог ваш, вось Пан Бог приходит з моцею, і плячо ягонае, што мае ўладу, вось узнагарода ягоная з ім, і адплата ягоная
перад яго абліччам. Як пастар, ён будзе пасвіць свой статак. Ягнятаў будзе браць на рукі і насіць на грудзях сваіх, і з клопатам будзе вадзіць кормячых авечак. Гэта Слова Божие. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Послухаю, что говорить Пан Бог. И Он спокой обвящая народу и святым своим. Со правды Его збавление близкое для тех, кто боится Его. И слава Божия будет жить на нашей земли. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Милосердность и верность устренутся разом, справедливость и спокой поцелуются, верность вырастет с земли, а справедливость будет позирать с небес. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Пан одорит нас счастьем, а земля наша даст свой плен. Справедливость пойде перед ним и поставит на шлях кроки свои. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Читання другого послання святого апостола Петра. Умілованыя, гэта адно няхай не будзе схавана ад вас, што у Пана адзін дзень, як 1000 гадоў, і 1000 гадоў, як адзін дзень. Не марудзіць Пан з выкананнем абяцання, як некаторыя лічаць гэта марудлівасцю, але Ён доўгацярплівы да нас. Ён не хоча, каб нехта загінуў, але хоча, каб усе прыйшлі да пакаяння. Прыйдзе ж дзень Пана, як злодзей, і тады нябёсы прамінуць з вялікім шумам, распаленыя стыхіі разбурацца, а зямля і ўсё створанае на ёй згарыць. Калі так гэта будзе знішчана, дык якімі ж трэба быць у святым жыцці і пабожнасці вам, якія чакаеце і прыспешваеце прыйсце Божага дня, калі палючыя нябёсы будуць знішчаны і распаленыя стыхіі растопяцца. Але мы, паводле абяцання ягонага, чакаем новага неба і новай зямлі, на якіх прабывае справядлівасць. Таму, умілаваныя, чакаючы гэтага, пастарайцеся, каб ён знайшоў вас бездакорнымі і беззаганнымі у спакоі. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
дорогу Пану, равняйте стежки Яму, и кожне тело бачить Божае збавление. Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Початок Євангелія Єсуса Христа, Сина Божого. Як написано у пророка Ісаї: «Вось я посилаю аньола Майго перед тобою, який подрихтує дорогу тобі. Голос того, хто кличе у пустині: подрихтуйте дорогу Пану, рівняйте стежки Йому». З'явився Ян, хрестячи у пустині і обвящаючи хрост покаяння для відпущення грехов. І виходили до Його уся країна юдейська, і усі жихари Єрусалима, і приймали від Його хрост у раце Йордан, визнаючи грехи свої. Ян же носив одіння з верблюджої вовни і скураний пояс на бедрах своїх, і їв саранчу і дикий мед, і проповідував, кажучи: «Іди за мною мацнейший за мене, якому я не варти, нахилившися, розв'язати рамінчик на ягоних сандалях. Я хрестив вас водою, а Ён буде хрестити вас Духом Святим». Гэта слово Пана. Пачатак сённяшняга фрагменту, які толькі што мы прачыталі, вельмі моцны і канкрэтны. Так пачынаецца пачатак Євангелія Єсуса Христа, Сына Божага. Такімі словамі пачынаецца Євангеліе паводле Марка, і яно так, у адрозненне ад усіх іншых, вырушае, сказалі бы мы, так, з месяца ў кар'ер. Канкрэтна, і ў чым гэта Євангеліе праяўляецца, як яно пачынае дзейнічаць. І я б не сказаў, што ўжо на пачатку адвенту, бо ўжо другі тыдзень, можна сказаць, што мы ўжо ў палове, бо гэты адвент сёлета нейкі такі вельмі кароткі, або найкарацейшы з магчымых, бо пачалі мы яго 3 снежня. Звычайна пачынаем 29-30 лістапада, а тут у гэтым годзе календарным так коротка атрымалася, і праз 2 тыдні ўжо будзем да пастэркі рыхтавацца ў гэты час. Але ўсё ж такі чуем у гэтай першай палове адвенту і запрашэнне для таго, каб наноў адкрыць для сябе значэнне слова Євангелле. Як яно перакладаецца, я думаю, большасць з нас ведае, можа хтосьці падкажа мне, прыгадае слова Євангелле. Цудоўна, вельмі добра. Добрая вестка, добрая навіна, усё гэта правільныя адказы. Агулам гэты тэрмін Євангелле, ён не быў прыдуманы евангелістамі, не быў прыдуманы апостоламі, а ён існаваў яшчэ да нараджэння Хрыста. Ён паходзіў з такой з абіходу такога палітычнага. Гэта было такое распараджэнне імператара, альбо дэкрэт, які ён выдаваў, які усе такія глашатаі, пасланцы павінны былі разнесці да ўсіх закуткоў Рымскай імперыі. Яны бегалі па вуліцах, па гарадах, па мястэчках і крычалі: так, увага, Євангелле, увага, добрая навіна. Там імператор сказаў тое і тое зрабіць, там, альбо тое і тое вырашыў. Незалежна ад таго, ці гэтая навіна для тых, хто слухаў, была добрай, ці не надта. Гэта добрая навіна, таму што гэта імператор сказаў. І вось гэтае значэнне, гэтае слова, узялі евангелісты, апосталы, ахрысцілі яго і сапраўды надалі яму сапраўдную глыбіню. Бо ёсць толькі адна добрая навіна, і яна паходзіць ад Бога. І каб мы, якія не раз гэтае слова ўжо чулі, і, можа, не раз нават разважалі, ці сапраўды тое, што Бог мне адкрывае, тое, што Ён мне гаворыць, ці сапраўды гэта для мяне добрая навіна, ці яна мяне цешыць, ці яна мяне пужае,
Все роўна Бог наноў запрашае нас сёння прыгледзецца гэтаму слову. І каб лепш гэта зрабіць, каб лепш зразумець, што яно для мяне значыць, вельмі істотным з'яўляецца наступны вобраз, які прапануе Марк Евангеліст. Гэта вобраз пустыні. Пасля гэтага тытулу «Пачатак Евангелія Езуса Хрыста» адразу мы пераходзім на пустыню. І вось пустыня – гэта хіба найважнейшае месца, дзе мы можам раскрыць значэнне слова Евангелія ў нашым асабістым жыцці. Што такое пустыня? Не ведаю, можа хтосьці з вас тут прысутных быў на сапраўднай калі-небудзь пустыні. Я прызнаюся шчыра, што не быў, але не цяжка дагадацца нават па самой назве пустыня, што там пуста, што там няма самага неабходнага для жыцця. Пустыні розныя ёсць. Ёсць пустыні такія пясчаныя, якія мы бачым часта па тэлебачанні, так, напрыклад, дзесьці ў Афрыцы, ў Егіпце. Габрэйская, юдэйская пустыня, яна была трошку іншая, яна была такая скалістая, такая камяністая, поўная такіх расколін, аврагаў, вельмі нават небяспечная для таго, каб увогуле туды ісці. Што ж такое пустыня ў нашым жыцці? Пустыня ў жыцці духоўным, у жыцці у мове біблейскай азначае дзве рэчы. Гэта месца, дзе мы сустракаемся з самімі сабой праўдзівымі, са сваімі недахопамі, з тым, чаго нам не хапае ў гэтым жыцці. А другое – гэта месца сустрэчы з Богам, са словам. Нездарма у габрэйскай мове слова пустыня, мідбар, і слова, давар – гэта аднакаранёвыя увогуле словы. То бок, неяк так у логіцы габрэяў слова пустыня і голас Божы, яны неразрыўна звязаны з сабой. І тут, у гэтай сярэдзіне адвенту, можам вельмі сур'ёзна паставіць сабе пытанне: дзе ёсць мая пустыня? Якія сёння ў сваім жыцці я бачу недахопы? Чаго мне не хапае? Дзе ёсць мой голад? Бо глядзіце, мы можам так хадзіць, не задумвацца пра тое, што нам трэба піць ваду, каб жыць. Праўда? Мы неяк это спажываем і не заўважаем, калі мы гэтую ваду нават і прымаем. Але калі б мы трапілі на пустыню сапраўдную, мы, пэўна, толькі падумалі пра ваду. Мне трэба вада, трэба вада. Пустыня мяняе перспектыву, мяняе спосаб гледжання на нашае жыццё. І вось агулам адвент, ці час Вялікага посту, гэта час, калі Бог запрашае нас выцішыцца, увайсці ў сваё нутро і паслухаць, што там робіцца. Паслухаць крык свайго голасу спачатку, што робіцца ў маім сэрцы. Вельмі часта пустыні нашага жыцця могуць быць нейкія асабістыя перажыванні ці трагедыі. Часта людзі пытаюцца: за што мне гэтая хвароба? Чаму гэты чалавек у маёй сям'і так церпіць? Я не бачу выхаду з гэтай сітуацыі. Мне не хапае супакою, не хапае мудрасці, не хапае рашучасці. Вельмі многа чаго нам не хапае. І гэтыя моманты нашага жыцця, якія мы адразу так акрэсліваем такімі негатыўнымі і стараемся ад іх уцякаць як мага хутчэй, яны якраз такі могуць быць запрашэннем на пустыню, запрашэннем сустрэцца самім сабой і адказаць на пытанне: а чаго ж мне так сапраўды трэба? Што мне трэба для таго, каб я жыў? І вось тут можна зразумець так сапраўды, чым з'яўляецца Евангелле. Евангелле – гэта добрая вестка. Сённяшняя літургія слова пачалася з кнігі прарока Ісаі і са словаў: «Суцешце, суцешце, народ мой, кажа ваш Бог». Добрая вестка, яна пра тое, каб суцешыць нас, каб сказаць, што наш голад, ён будзе запоўнены, што Бог прыходзіць, каб супакоіць нашае сэрца, каб суцешыць яго, каб накарміць гэтае сэрца, каб даць яму жыццё, каб гэтая высахлая зямля пустыні, каб яе намачыць, каб яна стала пладавітай, плоднай. Бачым сёння таксама такі праваднік наш у адвенце, гэта Ян Хрысціцель.
вельмі цікавая асоба, якая паходзіла са святарскага роду. Ян быў сынам Захарыі і мог сабе спакойна жыць, прыпяваючы, скажем так, ні аб чым не клапаціцца, але ён узяў як знак для ўсяго народу і выйшаў у пустыню, там, дзе амаль немагчыма было выжыць, і адтуль прапаведаваў. І цікава, што вось яго пропаведь, яго заклік да перамены жыцця і абяцанне скорага прыходу Бога было настолькі моцным, што чуем, што да яго выходзіла ўся краіна юдэйская, і з Єрусалема прыходзілі на пустыню, туды, дзе страшна, людзі ішлі, бо там быў Ян, быў гэты голас, які казаў: слухайце, змяніце сваё жыццё, бо блізка ўжо ідзе той, хто вас бавіць, хто пераменіць вашае жыццё. Але ад вас залежыць, ці прыйдзе ён менавіта да вас, ці дазволіце яму дзейнічаць у сваім жыцці. Ян таксама хрысціў. Гэты хрост быў не такі, які мы з вамі прынялі. Хрост Яна быў хростам пакаяння. Калі людзі прыходзілі на пустыню да яго, там цякла рака Ярдан, і казалі яму свае грахі. Ён іх акунаў на знак таго, што гэты чалавек стары тоне, і паўстае новы, які не хоча грашыць, хоча для Бога выраўняць гэтыя дарожкі. Бо гэтых дарог крывых у нашай галаве вельмі шмат. Мы неяк так, як падараслелі, навучыліся і камбініраваць, і неяк самі сябе апраўдаваць, навучыліся самі ад сябе уцякаць таксама адзін ад аднаго, уцякаць ад Бога. І вось прыходзілі людзі і вызнавалі гэта Яну, называлі па імені ўсё тое, усе тыя схемы, якія перашкаджаюць мне сустрэцца з сабой і з Богам. І Ян казаў: добра, вось, прымаю гэта, абмыйся з гэтага і чакай таго, хто мае прыйсці. Ён ужо вельмі скора прыйдзе. І потым прыходзіць Езус. Хрост Яна ад хросту Езуса адрозніваецца тым, што у першым выпадку мы самі стараемся выправіць нашае жыццё. Мы самі называем па імені ўсё тое, што нас забівае, што забірае нам радасць. А хрост Езуса азначае, што вось у гэтае нашае жыццё уваходзіць Бог, які дзейнічае. Кажа, Ён будзе хрысціць вас Духам Святым. Мы ўжо акунаемся ў Духа Святога. І добрая навіна Євангелія ў тым, што у нашае жыццё хоча і вельмі хутка спяшаецца, каб прыбыць Бог, які хоча весці нас, які хоча нашу пустыню ажывіць. Вось у гэтым добрая навіна. Але ўсё ж такі запрашаю вас да другога пытання. Першае было, прыгадаю, аб чым крычыць мая пустыня, чаго мне не хапае, з якім недахопам я сустракаюся на штодзень. А другое пытанне такое: ці дазваляю я Богу увайсці ў маё жыццё? Бо Бог, Ён не будзе ніколі ламаць дзверы насільна. Калі адкрыеш іх, Ён прыйдзе. Ён хоча прыйсці ў тваю пустыню. Але не тады, калі мы хочам Бога выкарыстоўваць для сваіх мэтаў, як-небудзь праварачваць нейкія свае такія самападманныя схемы. Не. Але калі мы выраўняем гэтыя шляхі для Яго, Ён з радасцю прыйдзе. Ён дасць нам гэтага Святога Духа. Вось гэта такая дапамога, прапанова, над чым можна сёння паразважаць і праз гэты ўвесь тыдзень, праз гэты адвент. Ці сапраўды Бог, які прыходзіць да мяне штодзённа у Слове Божым, у Еўхарыстыі, у другім чалавеку, у Духу Святым, у маім жыцці, ці Ён для мяне з'яўляецца нейкай добрай навіною, ці Ён адкрывае мне нешта добрае, што мяне ажыўляе. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога.
Чакаючы прыйсця нашага збаўцы Езуса Хрыста, просім Бога аб міласэрнасці для ўсіх людзей. Молімся за ўсіх, хто належыць да супольнасці святога касцёла, каб яны ахвотна слухалі Божае Слово і выконвалі яго. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб яго апостальскія падарожжы набліжалі чалавецтва да Бога і ядналі ўсе народы адной братняй любоўю. Цябе просім. Молімся за тых, хто адвярнуўся ад Бога, каб яны адкрылі свае сэрцы на Божую ласку. Цябе просім. Молімся за бацькоў, настаўнікаў, выхавацеляў, каб яны указвалі сваім выхаванцам праўдзівую дарогу жыцця і вялі іх да Хрыста. Цябе просім. Молімся за ўсіх дзяцей, каб іх права на жыццё было прызнана ўсімі людзьмі. Цябе просім. Молімся о Божым благословленні і патрэбных ласках апецы Маці Божай, здароўя для Аллы з нагоды юбілею. Цябе просім. Молімся о Божым благословленні, патрэбных ласках, здароўя для Ганны. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы заўсёды ішлі шляхам вернасці Божым запаведзям. Цябе просім. Просім Цябе, міласэрны Божа, учыні, каб усе людзі падрыхтавалі свае сэрцы для прыняцця таямніцы нараджэння Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Усемагутны Божа, дазволь улагодзіць Цябе нашымі пакорнымі малітвамі і ахвярамі, а паколькі не хапае заслугаў нашых, дапамажы нам сваёю міласэрнаю ласкай. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану, Богу нашаму. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста нашага Пана. Ён пры першым сваім прыйсці з пакораю, прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён зноў прыйдзе ў зянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы.
Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вешаем смерть Твою, Пане Езу, признаем Твое воскресение и чакаем Твоего присцела. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Табе. Покорно молим Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі у надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Бог так полюбіў нас, што спаслаў нам як Збавителя свайго адзінароднага Сына, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся и владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, а избав нас от злого». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі
і прийсця збавцы нашага Єзуса Христа. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы, згодно з Твоєю волей, одарить його супокоєм і єдністю, які живеш і владариш на віки вічные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою». Баранку Божий, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи і світу, одари нас супокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варт і ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Узніміся, Єрусаліме, і стань на вишині, і убач радасць, якая прыходзіць да цябе ад Бога твайго. Той, який словом створив небеси, й он свого Сина нам дає. Той, який словом
свого Сина нам дає, то єдним словом створив небеси, і Он свого Сина нам дає, як обіцяв отцям нашим, Аврааму і його потомству навеки. Хвала Отцу і Сину і
Помолимся. Божа наш Ойче, які корміш нас пасілкам духоўным, пакорна просім Цябе, праз удзел у гэтай таямніцы навучы нас мудра цаніць каштоўнасці зямныя і любіць каштоўнасці вечныя, праз Хрыста, Пана нашага. Парафіяльныя аб'явы. Перадусім шчыры дзякуй вам за кожную ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асаблівая падзяка тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў каля касцёла, вакол яго. Таксама за удзел, падрыхтоўку, упрыгожанне літургіі ў пятніцу, калі мы азначалі ўрачыстасць безаганнага зачацця, калі мы асвяцілі нашыя званы. Спадзяюся, у вашых дамах чуваць трошкі можа далятае гэты гук. Конечно, да кагосьці можа не, там хто на лесных жывеце дзе-небудзь, але спадзяемся, што будзе яшчэ калі-небудзь грамчэй. Дзякуем ад усяго сэрца ўсім, хто прыняў удзел у акцыі «Адкрый сваё сэрца», бо ўсе карткі з імем дзіцяці для падарунку былі разабраныя. За кожнае дабро і малітву няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. На працягу ўсяго гэтага часу, адвенту, таксама і ў панядзелак, а 6:15 будзем спяваць гадзінкі аб безаганным зачацці Найсвяцейшай Панны Марыі, а пасля гадзінак у 6:45 удзельнічаць у святой імшы. Нашых дзяцей асабліва запрашаем на раратнюю святую імшу ў сераду і суботу. На гэтым тыдні адзначаем 13 снежня ў сераду успамін святой Люцыі, Панны і мучаніцы, 14 снежня ў чацвер успамін святога Яна ад крыжа, прэзбітара і доктара касцёла. З пятніцы 15 снежня у нас распачнуцца адвентавыя парафіяльныя рэкалекцыі. Вось пятніца, субота, нядзеля з 15 па 17 снежня. Праводзіць іх будзе наш брат Віталь Бандарона, капуцын, пробаш парафіі ў Докшыцах, сам маладзечанскі, многія яго добра ведаюць. Вось, запрашаем. Расклад рэкалекцый вельмі просты. Па сутнасці, тое, што звычайна маем у раскладзе, тое і будзе. Кожная святая імша будзе з рэкалекцыйнай навукай. То бок у пятніцу у 6:45 і а 18:00 святая імша. У суботу таксама у 6:45 навука для дзяцей рэкалекцыйная, у 18:00 нядзельная святая імша, таксама з рэкалекцыйнай навукай, ну і нядзельны расклад, як звычайна. Можна будзе паглядзець на дошцы аб'яваў таксама. У наступную суботу каталіцкія скаўты прывязуць у наш касцёл бэтлеемскі агонь, які можна будзе ўзяць у свае дамы. Толькі асцярожна, конечно. 19-20 снежня, увага, будзем наведваць хворых нашай парафіі з удзяленнем святых сакраментаў перад святам Божага нараджэння. Жадаючых просім запісвацца ў закрыстый. Вядома, заўсёды ездзім, як хтосьці запросіць да хворых, таксама з сакраментамі, але вырашылі ў гэтым годзе, каб было зручна і вам, і братам так больш цэнтралізавана гэта зрабіць, што вось перад усім гэтыя 2 дні, гэта аўторак, серада, 19-20, і ўсе браты вось па хворых паедуць. Вось, і вам лягчэй запланаваць, ну і нам таксама разам так узяцца. Канешне, калі ніяк увогуле 19-20 не можам прыняць святара да хворых, то можна, конечно, і на іншы дзень, але так пастараемся 19-20, былі б мы вельмі ўдзячныя. І яшчэ пра адзін візіт скажу, адносна каляды, пастырскага візіту, таксама ўжо можна, і нават вельмі добра, калі б ўжо мы пачалі запісвацца, усе тыя, хто хоча прыняць братоў па калядзе, можна запісацца альбо ў закрысты, альбо ў парафіяльнай краме, падаючы свае дадзеныя, якія належыць падаць да 1 студзеня, каб мы маглі таксама запланаваць праграму візіту. Цяпер такая прыемная ўвага. Сёння і ў наступную нядзелю ў нашым касцёле адбываецца перадсвяточны калядны кірмаш. Можна знайсці шмат неабходных і прыгожых вырабаў на вігілійны стол і шмат цікавых упрыгожванняў на навагоднія святы. Сёння вось пры выхадзе з касцёла можна пабачыць там столік там з нашай моладдзю, якая сваімі рукамі рыхтавала, ну, можа, сена не сваімі рукамі, але вось у кулёчкі заварочвала сваімі рукамі. Вельмі прыгожыя карткі, якія нашыя вось
мастакі з моладзі малявалі, вельмі добра взяць картачку, камусьці паслаць, якое-сці добрае слово. Гэта цудоўная традыцыя. Важна, каб яна не знікла. Запрашаем падтрымаць нашу моладзь, тым больш, што яны ўсе гэтыя ахвяры выкарыстаюць на правядзенне летніх рэкалекцый. Нагадаем пра тое, што ў нашай парафіі ёсць праект «Век жыві, век вучыся». Запрашаем у наш клас кожны аўторак і пятніцу о 19:00 падрабязнасці на дошцы аб'яваў. Усіх тых, хто не змог ці не паспеў далучыцца да акцыі «Адкрый сваё сэрца», а хацеў бы зрабіць учынак міласэрнасці, запрашаем звярнуць увагу на скрыню, якая стаіць пры выхадзе з касцёла. Туды можна пакласці рэчы, звязаныя з тэматыкай Божага нараджэння, зімовых святаў і іншыя такія патрэбныя, напрыклад, каву, гарбату, сродкі асабістай гігіены, рушнікі і гэтак далей. Складаем гэта ўсё ў скрыню, а затым валанцёры скамплектуюць падарункі і перададуць тым, хто іх чакае. Здаецца, ўсё. Шчыры дзякуй за супольную малітву на перажыванне нядзелі і гэтага адвентавага тыдня. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Схіліце галовы на благаслаўленне. Усемагутны і міласэрны Бог дае нам ласку, дзякуючы якой мы з вераю ўспамінаем прыйсце на свет Яго Сына і чакаем Яго другога прыйсця ў славе. Няхай Ён асвеціць вас святлом прыходзячага збаўцы і адорыць сваім благаслаўленнем. Няхай у зямным жыцці Бог дасць вам трываласць у веры, радасць у надзеі і плён у справах міласэрнасці. Мы радуемся прыйсцю нашага адкупіцеля ў чалавечым целе. Няхай Ён адорыць вас вечным жыццём, калі зноў прыйдзе ў славе. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дазвольце яшчэ дадам да аб'яў тое, што паспавядацца можна будзе, будзем спавядаць да канца з усіх сіл, перадусім у часе рэкалекцый, усіх паспеем. Адзінае, таксама заахвочваю, таксама, калі хтосьці не хоча доўга стаяць у чарзе, то прыходзіць таксама на тыдні. На тыдні, канешне, чэргі будуць меншыя. І святар будзе мець больш часу, каб прысвяціць увагу таксама вам. Таму адвагі, не бойцеся, запрашаем. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа. Будзь нам